Добрый дзень, паважаныя сябры! Я вельмі рада нашай сустрэчы. А ці ведаеце вы, што гэта за свята? Каляды. Не вельмі добра? Тады сядайце утульней, мы вам раскажам. А дапамогуць мне мае сябры з тэатральнага гуртка нашай школы, дзе я таксама займаюся. Каляда – вялікае гадавое свята беларусаў. Цягнуліся каляды ад 24 снежня па 6 студзеня. Каляды пачыналіся са святочнай вячэры, якая называлася «Шчодрая куця». Да каляд прыпасалі кумпякі, каўбасу, сала, яйкі, пяклі пірагі, бліны і ўсё самае смачнае ставілі на святочны стол. Гаспадар да вечару абыходзіў з куцёй тройчы хату, а затым стукаў у акно. На пытанне жонкі «Хто там?», гаспадар адказваў, што гэта сам Бог з цёплай, мокрай вясной. У госці прыходзілі калядоўшчыкі, павадыр з мядзведзем, цыган, каза, людзі, перапранутыя ў жывёл. Яны жадалі гаспадарам дабрабыту і шчасця. Стары, паглядзі, хто там у дзверы грукае? Дык гэта ж калядоўшчыкі. Ура, калядоўшчыкі, калядоўшчыкі! Добрый вечер вам, гаспадары! Добрый вечер! Добрый вечер! Откуль вы? Идем вокол света, аж от пана лета. Козу ведем и радость несем, просим в хату. Якія добрыя людзі, гаспадары, якія працавіты і заможныя. Шчасце, радасці і багацця вашу хату. У калядным гурце абавязкова была каза. Па народным павер'і чэрці не любяць і баяцца казу, а яе поўсць – магічны сродак ад злых духаў. Гэта сімвал урадлівасці і дабрабыту сям'і. Ну-ка, козочка, подскажи! Козочка! Го-го-го, коза! Го-го, шерая! Все рожки дела, на соль проела! Го-го-го, коза! Го-го, шерая! Где коза хвостом? Там жито кустом! Ой, глядзіце, наша коза пала. Трэба їй хлеба ды сала. Устань, козочка! Частуйся, козочка! Сярод калядоўшчыкаў можна было ўбачыць павадыра з мядзведзем. Ролю мядзведзя выконваў чалавек з вывернутым кажухом у масцы. Гэты вобраз сімвалізаваў здароўе, багацце і сілу. Які у вас прыгожы мядзведь! Ну-ка, Міша, покажи, як дзяўчаты ў полі ідуць. Ну-ка, Міша, покажи, як дзеці ў гарох лазяць. Хлопцы і дзяўчаты перапраналіся ў розныя маскарадныя касцюмы. Быў сярод калядоўшчыкаў і цыган. Продаю кобылу. Мо купишь? А навошта мне купляць? У мяне свая добрая. Ну, раз куплять не хочешь, давай меняться. А, браток ты мой, кто меняет, у того хомут гуляет. Я цыган богатый. В одном кармане вошь на окане, а у другим блоха на цапе. Меняю все, что маю. А за эту честь давай карбаманцу 6 и 3 куски сала. Частуйся, цыган! Ой, дякую, господинишка. Будь заўсёды, як малиночка. А где ж вы гэтую козу достали? На кірмашы у старого купіў, 700 грошаў заплаціў. А дзе самі так вывучыліся? По усім свеце ходячы, торбу хлеба носячы, Між людей гуляючи, дивы дивные відаючи. Розныя кнігі чытаючы, верх нагамі трымаючы. А вы здоровы бывайте и праз год нас чакайте. Жить вам разом до 100 год. Ведь здоровы увесь род, каб вас
поле зеленело. І скотинка не хворела. Да